Падрыхтоўку да ўборачнай восеньскай пасяўной кампаніі абмеркавалі на семінары нарадзе ў віцебскім аблвыканкаме. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў патрабаваў навесці парадак на зямлі. Кожны кавалак павінен быць дагледжаны з улікам перадавых тэхналогій. Калі будзе гаспадарчы падыход да ўсяго, то і вынік не прымусіць сябе доўга чакаць, падкрэсліў губернатар. Аналізуючы сельскагаспадарчую сітуацыю ў рэгіёне, Мікалай Шарснёў рэзка выказаўся аб стане работы на месцах і патрабаваў прыняць меры да выпраўлення сітуацыі ў самые короткие термины. Отсутствие технологической дисциплины и трудовой дисциплины. Вот в результате мы имеем больной спор, затраты на лечение и все остальное, и гибель. Безответственность. То есть идет все по накатанной, с года в год мы собираемся, мы с вами разговариваем, констатируем факт, что в прошлом году меньше было, в этом году меньше, когда-то было 1 миллион скота, а сегодня 570 тысяч, в 2 раза меньше. Было пашни 1 200 000, а теперь ниже, меньше чем 800 уже у нас. И при этом мы не заготавливаем в 2 раза больше гормонов, оставшихся по гормону. Это какая же работа? Какая организация работы? Практычная частка семінара нарады прыйшла на узорным сельгаспрадпрыемстве «Мазалова газ». Тут адкрылі новы цэнтр тэхнічнага дыягнаставання, абслугоўвання, рамонту і захоўвання тэхнікі. Кіраўнік вобласці даў даручэнне правесці праверку па кожнай адзінцы збожаўборачнай тэхнікі ва ўсіх сельгасарганізацыях. Камбайны не павінны прастойваць тэхніку, якая яшчэ можа паслужыць, неабходна адрамантаваць, якая не падлягае рамонту, перадаць на запчасткі або спісаць. У гэтую пасяўную кампанію стаўку будуць рабіць на гібрыднае жыта. Яно лепш за іншыя культуры прыстасавана да глебы з невысокай урадлівасцю, да таго ж больш устойлівае да неспрыяльных умоў надвор'я.